Продавать белорусское и доставлять белпоштою. Маркетплейсам выставляют новые потребования. Персональные звестки под погрозой у сетцы крамаў Міля адбыўся масштабный вытек. Партия «Белая Русь» стварае моладзевы партыйны рух под назвай «Искра». Вітаю, шановное господарство. Это «Объектив». Анастасия Русецкая. Запрашаю на выданне и прошу поставить лайк под трансляцией, дбаючы про уласную бяспеку. Белпошта імкнулася пашырыць спектр сваіх паслуг. І чыноўнікі дапамаглі. Цяпер замовы з Wildberries можна будзе атрымаць у паштовых аддзяленнях. Такіх добраахвотна прымусовых зменаў будзе больш. Марх і ўрад рыхтуюць праект указу, які мае пракласці чырвоны дыванок для ўваходу беларускіх тавараў на паліцы маркетплейсаў. Пакажам атрыманыя ад Белполу дакументы пра змены і распавядзем, як адрэагуе рынак. Юлія Цяльпук. Беларусы робяць праз сеціва 12% пакупак. Гэта ўдвая больш, як пазалетась, падлічылі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Урад з гэтай нагоды паставіў мэту. Інтэрнэт-пляцоўкі мусяць прадаваць больш беларускіх тавараў. Скарыстаўшыся расійскім досведам, чыноўнікі пішуць указ на подпіс Лукашэнку. Датычны, між іншага, прадастаўленне бесперашкоднага недыскрымінацыйнага доступу беларускіх тавараў на пляцоўкі маркетплейсаў. У тым ліку рэгуляванне камісій, якія спаганяюцца з айчынных вытворцаў, прадаўцоў, спрашчэння рэгістрацыі прадаўцоў. Гэта захады ў выкананні пратаколу сустрэчы намесніка прэм'ера Мікалая Снапкова з асобнымі гандлёвымі сеткавымі кампаніямі ды імпарцёрамі, які нам перадаў Белпол. Згодна з ім, Міністэрства антыманапольнага рэгулявання абавязалі да 15 ліпеня заключыць пагадненне з маркетплейсамі Беларусі ў актывацыі экспартных продажаў беларускіх тавараў са справаздачамі для вытворцаў. Другое пагадненне ў рэалізацыі маркетплейсамі праектаў дзяржаўна-прыватнага партнёрства і сацыяльных праектаў на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, стварэнне працоўных месцаў, падтрыманне малога і сярэдняга бізнесу, развіццё сельскіх паселішчаў і іншае. То бок, апроч падаткаў, урад хоча атрымаць ад маркетплейсаў рэальныя інвестыцыі і ўдзел у развязанні сацыяльна-эканамічных праблемаў. У сучасных нейкіх лічбавых рэаліях яны спрабуюць апераваць такімі савецкімі падыходамі, савецкімі метадамі, дзяржаўнае планаванне, мэтавыя паказчыкі, пасылаць на картоплю, як у Савецкім Саюзе. На рынку Беларусі найбольш актыўна гандлююць 7 маркетплейсаў. Паводле папулярнасці першыя два расійскія – Wildberries і Озон. Потым 3 беларускія – 21 век.by, каталог онлайнер ды Куфар. І замыкаюць спіс расійскія Ля Мода і Яндекс.Маркет. Чыноўнікі прыдумалі таксама, што інтэрнэт-пляцоўкі будуць даваць заданні вытворцам, якія тавары прадукаваць і ў якіх аб'ёмах. Рытэйл жа мае прыбраць бар'еры для іх уваходжання на паліцу. Паводле информации от Маргу, доля айчынных товаров на полицах падает за апошние 10 годов. Из года в год мы, к сожалению, допускаем падение доли товаров отечественного производства. Уже во втором квартале текущего периода мы отмечаем рост по продовольственным товарам на 1%, по непродовольственным на 1,1% пункт. Чыноўніца прасіла людзей набываць тавары са штокерам «Зроблена ў Беларусі». Нагадвала пра калектыўнае выполнение доктрины продовольственной безопасности. Рэкламавала спажывецкія крэдыты на беларускія тавары на 3 гады пад 4%. Гарантыў, што людзі стануць набываць айчынную прадукцыю, усцяж няма. Што да новых абавязкаў маркетплейсаў, ім з гэтым давядзецца жыць, ім давядзецца ўдзельнічаць у развіцці сельскіх паселішчаў, калі ім скажуць. Ім, вось, адпаведныя паклоны ім трэба будзе рабіць. Гэта так жа сама, як у Расіі, яны, канешне ж, там з нейкай ценявой касы адлічваюць там грошы і на, там, і, груба кажучы, на СВО, груба кажучы, на хабары туды-сюды. У тым жа дакуменце пра жорсткае пільнаванне графікаў даставак харчоў у гандлёвыя сеткі, а таксама пра магчымы перагляд дзяржаўных абмежаванняў на імпарт, уведзеных у 2021 годзе пастановою нумар 700. Юлія Цяльпук, Белсат.
40 тысяч тоннаў бульбы маюць даставіць у крамы ў міжсезонны перыяд. Гэткую норму, сярод іншага, прапісалі ў пастанове Савету міністраў, якая рэгулюе стасункі паміж вытворцамі і гандлёвымі арганізацыямі. Калі ж узнікнуць праблемы з даставай гародніны і садавіны, то прадугледжаная адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафу. Ці дазволяць гэткія крокі забыцца на бульбяны крызіс? Аліна Скарбунова. Каб у крамах была бульба, цыбуля, іншая гародніна і садавіна па дасяжных коштах добрай якасці і ў дастатковай колькасці, улады зрабілі працу над памылкамі. Цяпер парадак і умовы даставы прадукцыі са стабілізацыйных фондаў будзе рэгуляваць дзяржава. Все вы помните ситуацию с картофелем, да, в этом году. Она, наверное, уже нашумевшая, с бородой такая. Но так сложилось. И нужно отметить, как говорится, что было, то было. Были сделаны определенные выводы. Гэтак паводле пастановы Савету міністраў стабілізацыйныя фонды ў міжсезонны перыяд сёлета і на лета мусяць забяспечыць для дзяржаўных патрэбаў каля 150 тысяч тоннаў прадукцыі. 110 з іх пойдзе ў крамы, астатнія ва ўстановы сацыяльнай сферы. Я упэўнены, што яны ўжо не паўплываюць на сёлетні ўраджай, таму што ўсё адбылося яшчэ весной, калі вырашалі, колькі будзе пасеяна, ну і, канешне, калі былі гэтыя замаразкі. Таму ніяк яны не паўплываюць на сёлетні ўраджай, але на наступны год, магчыма, будзе аказаны некаторы ўплыў. Стабілізацыйныя фонды, у сваю чаргу, маюць атрымаць садавіну і гародніну ад гандлёвых дастаўнікоў. Тыя ж для ажыццяўлення даставы прадукцыі атрымаюць ільготныя крэдыты. Дзяржава праз банкі, менавіта дзяржаўныя банкі, пад вельмі малы адсотак, 3%, гэта значна менш, чым сёлетняя інфляцыя. Фінансуе гандлёвыя сеткі, але насамрэч фінансуе ты ж дзяржаўныя саўгасы. Зроблена праз сеткі, таму што сёння дзяржаўныя саўгасы не могуць атрымліваць грошы. У іх вельмі слабыя балансы. Наўпрост банкі ім не дадуць ніякіх грошай. За праблемы з даставаю прадукцыі ў стабілізацыйныя фонды прадугледжаная адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафу да 200 базавых велічыняў для юрыдычнай асобы і да 12 базавых для фізічнай асобы. Мы ожидаем, что это будут качественные, деловые, взаимовыгодные условия между поставщиком и покупателем в лице торговых сетей и торговых магазинов. Но вместе с тем, для того, чтобы исключить подобные факты, которые мы отмечали с вами в апреле-мае текущего года, нами предусмотрена административная ответственность за невыполнение взятых на себя обязательств как одной, так и второй стороной. Пры гэтым Савет міністраў вярнуўся да старой практыкі рэгулявання цэнаў. Паводле пастановы, раздробныя кошты на прадукцыю са стабілізацыйных фондаў будзе вызначаць марг. Адпускныя Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання па ўзгадненні з марг. Аліна Скрабунова, Белсад. Беларуская партыя «Белая Русь» абвесціла пра стварэнне моладзевага руху «Іскра». Заява прагучала на паседжанні вышэйшага палітычнага савету партыі, якое праходзіла ў нацыянальнай бібліятэцы. Як мяркуецца, у шэрагах руху «Іскра» моладзь будзе фармаваць кадравы рэзерв для партыі. Старшыня «Белай Русі» Вольга Чамаданова запэўніла, што маладыя людзі гатовыя ўступаць у новую структуру. Сваім бачаннем сітуацыі з Белсатам падзяліўся палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Раз яны называюць партыі, яны палічылі, што ў іх павінен быць нейкі моладзевы рух, моладзевае аддзяленне. Мы ж сапраўдныя, мы ж салідныя, мы ж не панарошку займаемся. Вось назваліся і зарэгістраваліся як партыя. Павінна, як у ўсіх людзей, як там у Расіі, ёсць піянеры у камуністаў, у нас павінна быць сваё моладзевае аддзяленне. Ёсць нейкія паралелі з БРСМ, але яны будуць ісці сапраўды паралельным шляхам, паколькі БРСМ – это прыцягаць туды як магчыма больш моладзі і падпарадкаваць ее пэўнай ідэалогіі. Тут уже гэта трошкі іншае. Гэта будзе для маладых кар'ерыстаў, гэта не будзе масава, гэта будзе для тых, хто ўжо збіраецца рабіць палітычную кар'еру. Гэта як бы калі параўнаць з тым же СССР, то гэта ўжо маладыя члены партыі, бо в камсамол вступалі фактычна ўсе, без выключэння амаль што, а ўжо члены партыі прымалі толькі там аднаго з 10 самых актыўных камсоргаў і так далей. У сетцы будаўнічых крамаў «Міля» адбыўся выцек звестак кліентаў. Пра здарэнне паведамляе Нацыянальны цэнтр аховы персанальных звестак.
Выцек здарыўся ў выніку несанкцыянаванага доступу да інфармацыйнай сістэмы гандлёвай сеткі і закрануў больш за 109 тысяч чалавек. Паводле інфармацыі Нацыянальнага цэнтру аховы персанальных звестак, пабочныя асобы маглі атрымаць прозвішча, імя па бацьку кліента, ягоны ідэнтыфікатар, адрас электроннай пошты, нумар тэлефону, нумар карты праграмы лаяльнасці, дату рэгістрацыі або дэактывацыі. Кампанія «Астомбуд», якая валодае сеткай крамаў «Міля», абавязваецца паведаміць асобам, якіх закрануў выцек. Па факце здарэння праводзяць правяранне. Прадавец у інтэрнэт-краме, сведка пацярпелага сваяка ці працаўнік міліцыі. За гэтымі звыклымі суразмоўцамі можа хавацца злачынца. Ахвярамі выбіраюць пажылых жанчын, але не толькі. Вынікам можа стаць страта грошай. Як падманваюць даверлівых беларусаў і ці можна засцерагчыся ад ашуканца? Як абараніцца, распавядзе Уладзіслаў Корсак. У наш час усё можна знайсці, замовіць і аплаціць у інтэрнэце. Ад дробных пакупак да паслугаў. Пошук жытла для арэнды таксама пачынаецца з маніторынгу сайтаў з абвесткамі. У іх разнастайнасці, аднак, можна натрапіць і на фэйкавыя прапановы. Ашуканцы нярэдка прапаноўваюць нядорага зарэзерваваць кватэру, калі кліент вышле перадаплату, пасля чаго знікаюць з грашыма. Гандаль у інтэрнэце з перадаплатаю самы распаўсюджаны від ашуканства. Гэтаксама часта махляры называюцца супрацоўнікамі праваахоўных органаў, распавядаюць пра выдуманыя ДТЗ з удзелам сваякоў ахвяры і просяць грошы для залагоджання. Выманьваюць сродкі нібы на дабрачынныя мэты, прапаноўваюць уклады ў крыптавалюту, прадстаўляюцца работнікамі банку і спрабуюць атрымаць доступ да рахунку. Схемы і маштабы ашуканстваў прааналізавала і прэзентавала Генеральная прокуратура Беларусі. Летась за махлярство ў нашай краіне осудили 816 особов. А вот из них за мошенничество с использованием информационно-коммуникационных технологий были осуждено 360 лиц, то есть 44% в общем структуре судимости за мошенничество. Это мошенничество, совершаемое как раз-таки с использованием информационно-коммуникационных технологий. Сёлета зарэгістравалі больш за 4200 паведамленняў пра кібермахлярства. Сацыяльны партрэт ашуканца выглядае так. Гэта мужчына ў веку да 30 гадоў, беспрацоўны, мае сярэднюю ці вышэйшую адукацыю. Нярэдка быў раней асуджаны. І хаця амаль палова махляроў не мае адукацыі, яны цудоўна валодаюць псіхалагічнымі прыёмамі ды навыкамі камунікацыі. Выбудоўваюць сцэнар падману сваёй ахвяры ў залежнасці ад яе сацыяльных характарыстык і працуюць паводле загадзя падрыхтаваных скрыптаў. Пацярпець можа хто заўгодна, але статыстыка вылучае найбольш уразлівыя групы. Пожилые женщины – главная мишень психологических манипуляций. Они наиболее уязвимы для эмоционального давления и обмана по телефону. Молодые мужчины – группа риска для азартных и романтических схем. Их вовлеченность в цифровую среду, склонность к риску и поиску быстрой выгоды или отношений делает их жертвами инвестиционного мошенничества или мошенничества на сайтах знакомства. Экономически активное население – основная группа для договорного и имущественного мошенничества. Пры гэтым ашуканцы нярэдка прадстаўляюцца супрацоўнікамі праваахоўных органаў, прапаноўваюць залагодзіць правапарушэнне праз хабар. Чаму такія прапановы вераць грамадзяне? Это общая паранойя, общий уровень страха, который особенно сильно проявился в 2020 году, и до сих пор он граждан не отпускает. Это, конечно, благодаря, в кавычках, работы милиции и государственного аппарата. Все часцей кібермахляры ў сваіх схемах выкарыстоўваюць і штучны інтэлект. В том числе с использованием видеозаписей официальных средств массовой информации, когда звуковой ряд делается такой, как нужен мошенникам, при этом голосовые характеристики лиц, произносящих этих текст, практически неотличимы от того, как есть на самом деле. Аб'яднанне Байпол нагадвае, афіцыйныя органы ніколі не тэлефануюць праз месенджеры, заўсёды са стацыянарных гарадскіх тэлефонаў. Спецыялісты таксама раяць не адпраўляць дзяцей у краму з банкаўскімі карткамі бацькоў, не даваць ім аплошваць пакупак у інтэрнэце. Калі вы зразумелі, што вам тэлефануе махляр, варта адразу спыніць размову.
Нават не спрабаваць жартаваць, бо запіс вашага голасу і асобныя фразы з размовы махляры змогуць выкарыстаць пазней у падмане вашых жа сваякоў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Сінод расійскай праваслаўнай царквы патрабуе ад кіраўніцтва беларускага экзархату згадваць маскоўскі патрыархат у афіцыйных назвах структураў беларускай праваслаўнай царквы. Згадка прагучала на паседжанні свяшчэннага сіноду расійскай праваслаўнай царквы і была апублікаваная на афіцыйным сайце. Пакуль што афіцыйны партал беларускай праваслаўнай царквы, як і сайты некаторых епархіяў, не згадваюць у сваіх афіцыйных назвах прывязкі да РПЦ. Ініцыятыва «Хрысціянская візія» лічыць, што ўжыванне тэрміну «беларуская праваслаўная царква» выклікае ў Маскве, цытата, «раздражненне» і счытваецца як імкненне да большай ад Масквы адасобленасці. Прэзідэнт Эммануэль Макрон заявіў, што Францыя афіцыйна прызнае палестынскую дзяржаву у верасні падчас сесіі Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку. На сённяшні дзень палестынскую дзяржаву прызналі больш за 140 са 193 дзяржаваў-чальцоў ААН. Аднак ніводная з краінаў Вялікай сямёркі, куды ўваходзіць Францыя. Між тым, гуманітарная сітуацыя ў Газе, заблакаванай войскамі Ізраілю, застаецца напружанаю. Больш за 100 арганізацыяў паведамілі пра масавы голад у сектары. Паводле паведамленняў медыяў, ААН папярэдзіла, што галодны крызіс, цытата, ніколі не быў такім жахлівым. У чацвер Аль-Джазіра са спасылкаю на чыноўнікаў у сферы аховы здароўя Газы паведаміла, што за апошнія 24 гадзіны ад недаядання памерлі яшчэ 2 чалавекі. Агульная колькасць ахвяраў голаду дасягнула як найменей 113 асобаў. Катастрофа, якая закранула і Беларусь. Пасля падзення самалёта Ан-24 у Амурскай вобласці Расіі з'яўляюцца новыя дэталі пра ахвяраў трагедыі, у тым ліку пра беларуса, які быў на борце. Што вядома пра нашага суайчынніка, пры якіх умовах ён апынуўся ў камандзіроўцы ў Расіі, распавядзе Руслан Ігнатовіч. Пра беларуса, які загінуў у выніку крушэння Ан-24 у Амурскай вобласці Расіі, учора айчынная МЗС паведаміла толькі раніцаю. Праз 14 гадзінаў пасля згадкі пра нашага суайчынніка журналістамі выдання «Зеркала». З жалем пацвярджаем гібель грамадзяніна Беларусі ў выніку авіякатастрофы ў Амурскай вобласці Расіі. Генконсульства ва Владивостоку падтрымлівае пастаянны кантакт з кампетэнтнымі органамі. Дыпламаты застаюцца таксама на сувязі з сям'ёй беларускага грамадзяніна, аказваецца неабходная дапамога. Выказваем глыбокія спачуванні родным і блізкім загінулага. Гаворка пра Дзяніса Казенку. Мужчыну было 30 гадоў. Ён паходзіў з паставаў у Віцебскай вобласці. Гэта інфармацыя пазначаная ў ягоным профілі ў кантакце. Імя Дзяніса з'явілася ў спісе загінулых, які публікавалі расійскія медыі. У інстаграме Дзяніс пісаў, што працуе інжынерам шэф-мантажу ў кампаніі «Інаватэк», якая спецыялізуецца на тэхналогіях у лясной гаспадарцы. Як паведамляе крыніца «Зеркала», на момант трагедыі Дзяніс ужо звольніўся з працы, але выправіўся ў камандзіроўку паводле грамадзянска-прававой дамовы. Ён знаходзіўся ў Хабараўску. Удома яго чакалі жонка і 10-месячная дачка. Самалёт Ан-24, які належаў авіякампаніі «Ангара», выконваў рэйс на маршруце Хабараўск-Благавешчанск-Тында. Пры заходзе на пасадку пад Тындаю самалёт пайшоў на другі круг і знік з радараў. Абломкі знайшлі на схіле гары, прыкладна за 15 кіламетраў ад гораду. На борце было 48 чалавек, 42 пасажыры і 6 чальцоў экіпажу. Ніхто не выжыў. Урад России подтвердил, что знойденные бортовые самописцы. Их отправили в Москву для расшифровывания. Родным загинулых обещали компенсацию. Авиакомпания «Ангара» таксама возьме на себе выдатки на транспортование телаў до месцаў пахавання. У той же час Росавиация распачала правяранне дзейнасці авиакомпании «Ангара», по выніках якога будзе прынятае рашэнне пра далейшую працу перавозніка. Руслан Ігнатовіч, Белсат.
Гэтае лета не радуе беларусаў сапраўдная спякота. Менск чарговы раз затапіла пасля моцных дажджоў. Паводле прагнозаў Белгідрамету, у найбліжэйшыя дні захаваецца камфортная тэмпература ў дзень ад плюс 20 да плюс 30, уначы 10-19 градусаў цяпла. Але надвор'е застанецца няўстойлівым. Штодзень у розных рэгіёнах чакаюцца кароткачасовыя дажджы, а месцамі залевы з навальніцамі. Сённяшняя ж паводка ў Менску без каментара. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. А ў апісанні да гэтага відэа інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна, а таксама ставіць падабайкі з захаваннем бяспекі. Што я і прашу зрабіць. Інфармацыйны вечар працягне праграма онлайн і студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, гаспадарства. Сёння разбяромся, чаму Віктор Лукашенко паклікаў да сябе сусветную поп-зорку Джейсона Дэрула. А таксама звернемся да апошніх выпадкаў прыцяснення нацыянальнай культуры беларусаў у Беларусі. Гэтая тэма неўзабаве, пакуль агляд найцікавейшых публікацый нашай старонкі Белсат.eu. Журналіст Белсату Роман Шавель паглядзеў, як у краінах Цэнтральнай Азіі, што некалі ўваходзілі ў СССР разам з Беларусю, складваюцца стасункі паміж нацыянальнымі і расейскаю мовамі. Нагодаю для гэтага сталася тое, што ў Кыргызстане прынялі новы законапраект, які надае большую вагу кіргізскай мове. Падрабязнасці на сайце Белсат.eu. Прыняты законопроект значна ўзмацняе статус дзяржаўнай кіргізскай мовы. Змены прадугледжваюць абавязковае валоданне моваю для шэрагу дзяржаўных пасадаў і міграцыйныя абмежаванні, звязаныя з веданнем мовы. Геаграфічныя назвы будуць фіксавацца толькі па-кіргізску, а медыі мусяць забяспечыць не менш за 60% кантэнту на дзяржаўнай мове. Падобныя тэндэнцыі назіраюцца ў іншых краінах Цэнтральнай Азіі. Казахстан падтрымлівае казахскую мову, паступова пераходзіць на лацінку, але захоўвае расейскую як мову міжнацыянальных зносінаў. У Таджыкістане таджыкская мова атрымала статус дзяржаўнай яшчэ за часамі СССР, пасля чаго краіна ўзяла курс на дэрусіфікацыю, але расейская і далей важная для адукацыі і міграцыі. Туркменістан рэзка выцесніў расейскую мову, перайшоў на лацінку, уся адукацыя вядзецца па-туркменску. Узбекістан зрабіў узбекскую мову асноўнай ва ўсіх сферах, хаця расейская застаецца пашыранай у гарадах. Усе гэтыя краіны мэтанакіравана падтрымліваюць нацыянальныя мовы як элемент незалежнасці, зазначае аўтар артыкулу. Часам улады робяць сімвалічныя крокі ў бок расейскай, каб не пагаршаць дачыненняў з РФ. Беларусь жа ідзе ў процілеглым кірунку. Улады спрыяюць пашырэнню расейшчыны, маргіналізуюць беларускую мову і тых, хто ёю карыстаецца, пазначаючы іх як экстрэмістаў. А вось журналістка Белсату Любоў Лунёва ў сваім артыкуле згадвае Геннадзя Грушавога, выдатнага беларуса, які прысвяціў свой лёс дапамозе дзецям, пацярпелым ад чарнобыльскай катастрофы. Падрабязней чытайце на нашай старонцы Белсат.eu. Геннадзь Грушавы, беларускі дзеяч, які ў пачатку 1990-х заснаваў фонд дзецям Чарнобылю і адпраўляў на аздараўленне за мяжу сотні тысячаў дзяцей, пацярпелых ад ядравай катастрофы. Ён таксама быў адным з арганізатараў першага чарнобыльскага шляху і дэпутатам Верхоўнага Савету БССР ад фракцыі БНФ. У 1989-м Грушавы разам з паплечнікамі наладзіў першую гуманітарную дапамогу з-за мяжы, што заклала падмурак для грамадзянскай супольнасці і народнай дыпламатыі ў Беларусі. Менавіта дзякуючы яму шмат якія дзеці ўпершыню пабачылі Еўропу. Пазней фонд і Грушавы сутыкнуліся з ціскам з боку ўладаў, правяраннямі, абвінавачваннямі і нават пагрозай арышту. Пасля пераезду ў Нямецчыну следства прызнала яго невінаватым, і сям'я вярнулася. Грушавы прысвяціў жыццё дапамозе пацярпелым. Ён сам захварэў на лейкемію, што звязвалі з частымі паездкамі ў забруджанай радыяцыяй раёны. Геннадзь Грушавы памёр у 2014 годзе.
Беларускія аўтобусныя перавознікі ў некаторых выпадках адмаўляюць грамадзянам Украіны ў паездцы ў Беларусь. Спасылаюцца нібыта на нейкі новы закон. Разабрацца ў сітуацыі пастанавілі журналісты інтэрнэт-старонкі нашага тэлеканалу. Журналіст Белсату на ўласныя вочы бачыў, як на аўтавакзале Варшава-Заходняя кіроўцы кампаніі «Мірабус» адмаўляліся садзіць у аўтобус украінцаў. Нібыта зрабілі больш жорсткім нейкае заканадаўства, таму праз мяжу не прапусцяць. Аднак ні польскія, ні ўкраінскія амбасады не пацвярджаюць зменаў у заканадаўстве. Кампанія ж заяўляе, што возіць украінцаў без праблемаў і абяцае разабрацца з выпадкамі адмоваў. Афіцыйна украінцы могуць уязджаць у Беларусь без візы, маючы дзейны замежны пашпарт, біяметрычны або Што праўда, на практыцы кіроўцы аўтобусаў і прадаўцы квіткоў, баючыся затрымак і праблемаў на беларускай мяжы, адмаўляюць украінцам у пасадцы. Гэта незаконна і парушае правы пасажыраў. Ваеннае напружанне на мяжы Таіланду і Камбоджы. Ці магчымая новая вайна? Гэткім пытаннем задаўся журналіст Белсату Алесь Новаборскі. Ягоныя разважанні цалкам таксама знойдзеце на нашай старонцы belсat.eu. 24 ліпеня на мяжы Таіланду і Камбоджы адбыліся сутыкненні. Загінулі прынамсі 16 чалавек, большасць з іх цывільныя. Бакі вінавацяць адзін аднаго ў правакацыях, абстрэлах і выкарыстанні цяжкой зброі. Эвакуявалі дзясяткі тысяч людзей. Канфлікт мае карані яшчэ ў каланіяльных дамовах пачатку 20-го стагоддзя. Таіланд сцвярджае, што Камбоджа займае яго тэрыторыі, а Камбоджа, што яе цывілізацыя даўно была на тых землях, на якія прэтэндуе Таіланд. BBC лічыць, што канфлікт зрабіўся галоўным болем для Кітаю, які намагаецца сябраваць з абодвума бакамі і інвестуе ў абедзве краіны. ААН рыхтуе паседжанне Рады бяспекі. Пакуль сутыкненні адбываюцца далёка ад турыстычных зонаў, але шмат якія краіны папярэджваюць сваіх грамадзянаў, што не варта наведваць Таіланд і Камбоджу. Вайна выглядае непажаданай для ўсіх, але цалкам выключаць яе нельга. Чаму не Александр, а Віктор Лукашенка прымаў у гасцях Джейсона Дэрула. А таксама прававая шизафрэнія ў Беларусі. Герб пагоня адначасова з'яўляецца і экстрэмісцкім матэрыялам, і нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Ужо цяпер абмяркуем гэтыя тэмы з топавымі экспертамі і эксперткамі ў рэгіёне. Гаспадарства да першай тэмы. Вядомы амерыканскі музыка Джейсон Дэрула працягвае свой візіт у Беларусь. Сёння госць са Злучаных Штатаў сустрэўся з Лукашэнкам. Што праўда, не з Александрам, а з ягоным сынам Віктарам, які ачольвае Нацыянальны алімпійскі камітэт. Паводле прэс-службы НАК Віктор Лукашенка адзначыў адкрытасць амерыканскага музыкі, нягледзячы на ягоную папулярнасць. Таксама чыноўнік выказаў спадзеў, што артыст такога ўзроўню, дзякуючы ўплыву ў сацыяльных сетках, зможа аб'ектыўна распавесці пра нашу краіну. Днямі Джейсона Дэрула сустракаў беларускі прэм'ер-міністр Александр Турчын. Сярод іншага яны абмеркавалі магчымасць канцэрту музыкі ў канцы верасня на Менск-арэне, паведаміў урадавы тэлеграм-канал. Пра мэты візіту госця з ЗША ў Беларусь афіцыйныя крыніцы так і не паведамілі. Паводле блогера Коко Бай, артыст прыляцеў у нашу краіну, каб паўдзельнічаць у прыватных вечарынках у адной з менскіх установаў. Раней у Беларусь ужо запрашалі заходніх зорак, але на схіле іхныя кар'еры і рэпутацыі. Тады з імі асабіста сустракаўся Лукашенка. У 2015-м ён касіў траву разам з французскім акторам Жерарам Дэпардьё, а праз год Лукашенка карміў моркваю амерыканскага актора Стывена Сігала. Якая ідэя была сёлета запрасіць зорку сусветную ў Беларусь, мы даведаемся ад нашай спікеркі Анастасія Касцюгова, экспертка ў палітычнай камунікацыі, знаходзіцца з намі на відэасувязі. Вечар добры, гаспадарыня Анастасія. Добрый вітаю. Добрый вечер. Я гляжу публікацыю BLT пра акурат візіт амерыканскага спевака. Яны пішуць пра тое, што сам Джейсон Дэрула кажа, мяне ўразіла краіна і магчымы нават выступ у бліжэйшым будучыні. Наколькі важны гэты візіт, вось чаму яму такая ўвага у медыях афіцыйных? Візіт спевака
і сустрэча з Віктором Лукашенком. Спочатку з прем'єром іще до того. Так. Слушайте, ну, у нас же, в принципе, сейчас в основном засилье российских исполнителей, поэтому посещение каких-то крупных западных звезд вот вызывает такое внимание. Но мне кажется просто, что с точки зрения какого-то именно политического пиара, это немного устаревший ход. То есть если задача показать открытость нашей страны, что мы, значит, ну, вот никакая не изолированная страна, сам тот факт, что просто с певцом на встрече ходят такие высокие лица государственные, говорит о том, что страна вообще-то закрыта, и это большое событие. Потому что, ну, сама необходимость так демонстрировать свою радость по этому поводу и таких высокопоставленных людей отправлять к нему навстречу, в общем, и показывает, насколько мы изолированы, и, в общем, мы этим это и выдаем, таким поведением. Более того, это немного, мне кажется, устаревший, в принципе, подход. То есть он и в 2015 уже был немного устаревшим, и уж тем более в 2025. Ну, то есть не поп-звездами, мне кажется, можно исправлять репутационную проблему под названием «Беларусь – изолированная страна». Поэтому, ну, это хорошо, что этот Джейсон Дерула приехал, хорошо, что он хочет выступать. Было бы хорошо, чтобы больше звезд западных выступало в Беларуси. Но я бы просто, знаете, не решала эту проблему встречами с поп-звездами. Вот так я скажу. Вы кажаце пра тое, што гэта сведчанне ізаляцыя. Маё пытанне, ці зразумелі адбёрцы, тыя, хто атрымлівае гэтую інфармацыю, уласна беларусы, тое, што гэта сведчыць пра ізаляцыю, ці наадварот? Ну і да, і вот у меня сувязі з гэтым таксама пытанне, вот яшчэ хто адрасат гэтых пасылаў, это вось захад, ці беларусы ўнутры, ці моладзь, вот у давесак. Ну, смотрите, они же там сказали про ТикТок, в котором у него большая аудитория. ТикТок действительно очень популярная площадка в мире. И, кстати, в частности, в Беларуси ненормально популярная площадка. Я думаю, что это может быть в обе стороны. Во-первых, самим белорусам показать, что вот не только у нас русские звезды бывают вот еще и такие. Будем нормализовывать, возвращать, значит, разных к нам. Но, может быть, есть какой-то расчет и на западную аудиторию, но, очевидно, не на экспертную западную аудиторию или политическую, а просто людей, которые не вникают в политику каких-то непонятных для них стран типа Беларуси, и вот готовы приехать посмотреть просто как на какую-то интересную страну. Вот там бывают какие-то звезды, может быть, нам стоит съездить. Может быть, есть на это какой-то расчет. Ну, как вот, не знаю, как белорусы договорились с этим британцем. Наверное, вы понимаете, о чем. Есть такой британец в зеленых штанах, который в ТикТоке очень хвалит нашу белорусскую сгущенку. Сначала он делал это по собственной инициативе, потом его быстро заметили и стали, в общем, водить по всяким кабинетам, жать ему руки, обещать ему ВНЖ и всячески, в общем, пользоваться этой возможностью. Вот. Он тоже, на самом деле, как бы очень-очень-очень любим белорусами, и не только белорусами, он заметен как какой-то вот фанат Беларуси, белорусской пищевой промышленности. Поэтому я думаю, что если это расчет на кого-то, то на совсем как бы обывательскую западную аудиторию. Ну вось, і разам з тым, якраз учора міністр эканомікі Беларусі заявіў, што ў 2026 годзе яны плануюць пераарыентаваць эканоміку вось з гэтай залежнасці ад прамысловасці, так, которая цяпер на нулі фактычна праз крызіс у Расіі, пераарыентаваць на развіццё турыстычнай сферы. То бок фактычна, я так разумею, вот і ідзе ў межах гэтай кампаніі рэкламы. На вашу думку, Беларусь, вось сённяшняя, мірная, так, чыстая дыктатура ў цэнтры Еўропы з традыцыйнымі каштоўнасцямі, так, з цвёрдымі рукой кіраўнік. Як бы там ні было, 20 ці колькі процентаў у залежнасці ад еўрапейскай краіны ёсць цяпер шмат прыхільнікаў, так, падобных ідэяў. Ці можа быць такой Беларусь прывабная, так, для турызму, бо мы ведаем, нават у паўночную Карэю ездзяць турысты і цяпер нават адмыслова там зрабілі курорт. Які патэнцыял вы бачыце ў сённяшняй Беларусі па прывабнасці? Ну, послушайте, я бы не сравнивала, конечно, с Северной Кореей, потому что в Северную Корею люди ездят именно потому, что это бренд очень жесткой диктатуры, закрытой на долгие годы, и люди ездят смотреть на это как на диковинку. Ну, то есть давайте приедем в Северную Корею, посмотрим, так ли все, как ужасно, как говорят по телевизору.
Беларусь же сейчас пытается строить все-таки бренд не какой-то диковинной диктатуры закрытой, которая так и быть запустит посмотреть зевак на это, а какой-то все-таки цивилизованной, но консервативной страны. Вы правильно заметили, что консервативный сентимент вообще растет сейчас и в Европе, и вообще на Западе. Это цикл, который повторяется в истории регулярно, и вот сейчас консерваторов подъем. Беларусь, конечно, в качестве примера какой-то консервативной страны неплохо могла бы выступить. Вот. Но, тем не менее, мне, конечно, интересно посмотреть на стратегию по превращению Беларуси в какой-то туристический центр, потому что для этого все-таки очень много чего нужно сделать. В частности, понимаете, не помешало бы наладить авиасообщение. Да? Вот было бы неплохо, если уж мы делаем из Беларуси туристический какой-то объект. С авиасообщением у нас есть некоторые проблемы. Вот. Вообще у нас есть много разных проблем, связанных с нашей экономической, торговой и, вот видите, еще воздушной изоляцией от цивилизованного мира, который мы к себе хотим пригласить. Поэтому прежде чем начать звать каких-то жителей других стран, стоило бы для начала решить вопрос внутреннего конфликта и позвать домой белорусов, да, и вообще решить вопрос вот этой эскалации с обществом, разрешить вопрос с санкциями, с политзаключенными, с правами внутри страны. Сколько угодно можно стремиться быть консервативными, стремиться к порядку и так далее, но все-таки у нас сейчас нет подходящих, я бы сказала, условий для того, чтобы делать из Беларуси туристический центр. Спадарня Анастасія, ну вось вы кажаце пра тое, што вырашалі праблемы, якія вы агучылі, але яны, можа, і вырашаюць вось якраз дзякуючы гэтаму візіту, бо поп-зорка сустракалася з Віктарам Лукашенка, а не з ягоным бацькам, як это было перад гэтым, так? Мы памятаем і з Жерарам Депардье, так, і са Стівеном Сігалам. Вось ён, транзіт улады, вось канкрэтны намёк, хто цяпер тут гаспадар. І спявак, так, і сам выканаўца, ён з маладога, так, это скажем, пакалення, так, не Жерар Депардье, так, ужо... Ну, я бы так, наверное, не интерпретировала, что это знак, что у нас транзит, и транзит обязательно от отца к сыну. Потому что я думаю, что Лукашенко встречался с предыдущими, со Стивеном и с кем, там вторым, я немножко забыла. Жераром, да, просто потому что это был его просто личный персональный интерес. Это звезды, которых он знает, это которые для него что-то значат, для него наверняка ничего не значит. Джейсон Деруло не знает, кто это. Я думаю, что Джейсон это вообще просто как бы, ну, давайте посмотрим, кого мы можем позвать, с кем у нас есть какие-то знакомства и связи, с кого возможно выцепить сейчас и с кем можно сделать какой-то инфоповод. Вот Джейсон Деруло, давайте Джейсон Деруло. То есть я не думаю, что в данном случае это был какой-то персональный интерес, в принципе, Лукашенко-старшего. Вот, поэтому, ну и опять же, все-таки, ну это как-то немножко, понимаете, ну звать звезду, какую-то поп-звезду и уделять ей столько внимания от высокопоставленных лиц государственных, это же, я говорю, это выдает, насколько мы изолированная страна. Так вот, а с их я при этом не думаю, что стоит как бы этим гаданием на гуще заниматься и решать, что это точно значит, что Виктор Лукашенко у нас наследственная фигура в плане транзита власти в Беларуси. Так, але вось з іхняй перспектывы, так, як вы самі падкрэслілі, што і прэм'ер сустракаецца, так, пры гэтым не было асабліва ў тых жа медыях, у той жа прапагандзе, напрыклад, ён там даў канцэрт, і вот пасля канцэрта там прэм'ер быў там, і пасля яны сустрэліся, ён паказаў гэты дом урада. Дык не, яны проста з бухты-барахты, так, многія нават і не ведалі, што это зорка ў Беларусі, вот проста такую далі продукцию медийную. Я думаю, что он приехал просто на чей-то частный ивент, на какой-то... Так, але вот с перспективы менавіта вот таго ж Турчина и таго ж Віктора Лукашенко, яны это таким чынам себе хочуць некім легітымізаваць у вачах Захада, у вачах агулам некай публікі. Я думаю, тут яшчэ паўстае такое пытанне, зноў жа звяртаючыся да той самай публікацыі на інфармацыйным агенцтве Белта, яны падкрэсліваюць, што важным з'яўляецца культурнае ўзаемадзеянне паміж краінамі. А ў мяне паўстае пытанне, ці за вось гэтымі словамі культурнае ўзаемадзеянне не хаваецца ўзаемадзеянне іншага парадку. Дерула? Ну, напрыклад, Дерула, так, там в Маге знаходзіцца, ці там Трампу пасля перадасць, што хорошая краіна, приезжайте. Не, ну хорошая краина. Трамп-то в курсе. У нас же есть параллельно происходит гуманитарный атака по освобождению политзаключенных, вообще американский с Минском. И это отдельный процесс, он идет, там, в общем, все месседжи политического характера, которые нужно передать, они передаются. Для этого не нужен Джейсон Деруло.
Вот, я думаю, что это просто какой-то изученный сценарий, который уже не раз реализовывался, когда мы зовем каких-то западных звезд накануне каких-то там потеплений климатических, внутриполитического климата. Вот. И в данном случае это просто, как я уже сказала, немного, на мой взгляд, устаревший, но, в общем, ход, эффективность такого кроку, такого пиару? Я думаю, что это и символический какой-то шаг, который показывает, что мы вообще готовы двигаться в другую сторону, теперь уже в сторону какой-то большей открытости. И для внутренней, опять же, аудитории какой-то знак, что мы точно так же, в общем, готовы не только с Россией в плане звезд взаимодействовать. Ну и в целом, я думаю, что это просто, движение в какую-то сторону. Вот смотрите, мы готовы, приезжайте. Расскажите про нас там в ТикТоке, какие мы на самом деле и клевые. Вось, про тиктоки. Пакуль же так, толькі знакі, так, дзеянняў моцна не бачым, тым жа нават па вызваленню палітвязняў. Але, нягледзячы на гэта, у сённяшняй Беларусі моладзь працягвае ганарыцца краінай, незалежна ад палітычных поглядаў і колеру сцягу. У інтэрнэце шырыцца чэлендж, калі беларусы хваляцца сваім сінім пашпартам, а ўсё пачалося ад Диса, прабачце, гэта адказ беларускай рэперкі Maybe Baby расійскай блогерцы Інстасамка. Коротка аўдыовізуальна спадарству пакажам, на чым гэта палягае, і пасля вернемся да абмеркавання ў студыю. Что ты имеешь против Беларуси? Не собираю картошку, я собираю капусту. Ребята из села с тобой хотят познакомиться. Но не бойся, просто в шоке все. Какая колхозница? Кстати, Даша не поймет, о чем я говорю сейчас. Что за Беларусь? Я знаю только Белоруссия. Название страны моей выучишь обязательно. Сразу как вернешься в Арабскую Эмиратию. Ты зачепила мою родимую, это подло. Звору бульбу и тебе запихаю, долею горло. За стереотипы я разнесу тебе утрески. И понедельник дойдет до высоты. Спадарня Анастасія, я спадзяюся, вы ведаеце пра гэты чэлендж, ён вас таксама закрануў, прынамсі, ведаеце, так? Вось, гэта ўжо не пра ўлады, а бадай пра беларускае грамадства, пра беларускую моладзь. Якія высновы з гэтага чэлленджа можна вынесці? Слушайте, если честно, я не вижу в этом совершенно ничего дурного и плохого. Я считаю, что белорусская молодежь, которая гордится своей страной, это круто, это должно происходить. Мы можем тут начать ломать копья по поводу того, хорошо или плохо ли, что она с красно-зеленым флагом и вообще там, значит, не учитывает политическую обстановку внутри страны. Ну, это молодежь такого возраста, для которой 20-й год был достаточно невнятной вспышкой, в отличие от нас всех, для которых это изменило нашу жизнь. Вот, и поэтому относиться к молодежи в этом плане, что давайте-ка учитывать еще и все политические тонкости, я думаю, что нет никакого смысла, это контрпродуктивно совершенно. То, что молодежь в целом испытывает какую-то потребность гордиться своей страной, то, что ищет способы какие-то креативные это делать, то, что этот трек в ТикТоке стал трендом, и на него сняли очень много видео, это круто. Я считаю, что такого должно становиться больше. ТикТок вообще прекрасное место для расцвета белорусской культуры, там очень много белорусских исполнителей залетает, становится популярным. И, кстати говоря, если уж думать о тех, кого приглашать стоило бы в Беларусь для туристического потока и демонстрации ответственности, так это белорусских артистов, которые сейчас не имеют возможности многие возвращаться домой. Вот уж кому стоило бы точно, кого стоило бы звать. И причем очень многие треки залетают на западную аудиторию. «Молчат дома», вот «Абсент», там, «Нави» и так далее. Это все музыка, которая очень популярна не только среди русскоязычной аудитории, но и на Западе. Дякую вялікі за размову. Еще б хотелось, конечно, процягнуть эту культурную наш диалог, але я думаю, что еще будет нагода. Я бы хотела еще быстренько отметить, если можно, что когда мы говорим про звезд, которых стоило бы звать, вообще стоило бы посмотреть в сторону не поп-культуры, а искусственного интеллекта. Потому что пока наша Беларусь увязла в региональном конфликте, во внутреннем конфликте, вообще говоря, в мире происходит и гонка. И в Беларуси пока мы не догоняем. Поэтому, если уж думать о том, кого приглашать в страну на сегодня, так это звезд в сфере искусственного интеллекта. Ну, и может быть, не Сэма Альтмана, потому что ему мы совершенно точно вряд ли интересны, и Америка дает ему все, что необходимо. Но, например, какой-нибудь альтернативный звезд типа Ильи Суцкевера, который работал в OpenAI, а теперь делает свой собственный отдельный независимый проект, и других вот таких интересных людей стоило бы вообще-то рассматривать, звать и восстанавливать какую-то необычную зону, в том числе юридическую, для искусственного интеллекта на базе ПВТ. Потому что сейчас ПВТ, конечно, совершенно печальная потеря для Беларуси.
Ну, цяжка не пагадзіцца. Дзякуй вялікі. Анастасія Анастасія Касцюгова, экспертка ў палітычнай камунікацыі, была спадарства і нашым госцей. Адразу некалькі навінаў з апошніх дзён актуалізавала пытанне. Русіфікацыя Беларусі адбываецца пад ціскам Расіі ці ў межах мэтанакіраванай дзяржаўнай палітыкі? Адказ неўзабаве абмяркуем у студыі, а пакуль прапануем спадарству трошкі фактуры на гэтую тэму. Пракуратура ў Менску запатрабавала прыбраць з продажу тавары з пагоняю. Прадстаўнікі ведомства знайшлі на папулярных маркетплейсах кубкі і футболкі з, цытата, нанесенай выявою вершніка на чырвоным фоне ды на кані з мячом і шчытом у руках. Паводле сілавікоў, гэтая прадукцыя парушае заканадаўства аб супрацьдзеянні экстрэмізму. З 2007 года герб пагоня гістарычна-культурная каштоўнасць Беларусі як нематэрыяльная спадчына. Аднак улады, нягледзячы на гэта, змагаюцца з нацыянальнымі сімваламі з палітычных прычынаў. З беларускую мову публічна афіцыйны Менск не змагаецца, аднак яе стан у нашай краіне адносна расейскай працягвае пагаршацца. Былы палітычны вязень, грамадзянін Латвіі Дмітрый Міхайлаў апавёў Радыё Свабоды, што ў беларускіх турмах людзей пераследуюць за лісты і размовы на роднай мове, а яго самога ў СІЗА ударылі дручком, калі спрабаваў заступіцца за беларускамоўную асобу. Маргіналізаваную беларуская мова надалей застаецца і ў адукацыйнай сферы. Колькасць школьнікаў, якія навучаюцца па-беларуску, за апошнія 10 гадоў зменшылася на траціну. Дык за што арыштоўвалі пагоню ў беларускіх маркетплейсах? Паводле пракуратуры, выява вершніка на чырвоным фоне з мячом і шчытом у руках была прызнаная судом экстрэмісцкімі матэрыяламі яшчэ 30 верасня 2022 года. Як гэта стасуецца з наяўнасцю гістарычнага герба беларусаў у рэспубліканскім спісе нематэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцяў? Мы запыталіся ў праваабаронцы Паўла Левінава. В нормальной стране коллизия бы, конечно, было, и никогда бы суд не принял то решение, на которое ссылается прокурор. Но так как в стране отсутствует институт правосудия, то, в принципе, суды могут принимать любые решения, в том числе и те, которые противоречат здравому смыслу. И это касается как раз-таки тех решений, того решения, когда погоня была признана экстремистским материалом, несмотря на то, что оно включено в реестр нематериальных ценностей нашей страны. Вот. И наше правосудие построено еще таким образом, что ни сам конь с погоней, ни сам всадник, вот, ни другое лицо не имеют возможности по белорусскому законодательству обжаловать это судебное решение. Вот. Поэтому это чистой воды произвол, отсутствие здравого смысла и, не знаю, страх перед... Раньше власть боялась людей, сейчас власть боится уже и символов. Хто і навошта змагаецца з нацыянальным у Беларусі, у тым ліку высветлім падчас размовы з нашым наступным госцем Павел Баркоўскі, філосаф, выканаўчы абавязкаў прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінету. Вечар добры вам, спадар Павел. Добрый вечар. Вечар добры. Так, я пачну так настану. Вось першае пытанне, я думаю, па чарзе ісці, каб зразумець, вось як вы вымяраеце, якімі паказнікамі, так, замяраеце ўзровень русіфікацыі у Беларусі і, з другога боку, нацыянальна арыентаванай палітыкі з боку ўладу, калі такая ёсць, бо калі вось чытаеш навіны, навінную стужку, то складваецца ўражанне, што мы жывем недзе у другой полове 19 стагоддзя, тут северо-западны край, і вось беларусы з'яўляюцца, так заяўляюць пра сябе, і царскія войскі з аднаго боку, палякі з іншага змагаюцца супраць іх. Як вы бачыце сітуацыю сёння? Дзякуй за пытанне. Яно сапраўды такое непростае, бо у Беларусі сітуацыя вельмі цікавая і складаная. З аднаго боку, зверху у нас сапраўды вось такі антынацыянальны лёд, про які быў толькі што рэпартаж. Сапраўды, наўрад ці вы знойдзеце краіну ў свеце, дзе жыхароў гэтай краіны будуць арыштоўваць за патрыятычны лозунг «Жыве Беларусь». Вось уявіце сабе, што якой-небудзь Францыі за вокліч «Vive la France» маглі арыштаваць выключна за часамі нямецкай акупацыі ў 40-е гады. Але каб такое было магчыма пры любой з рэспублік, ці нават пры французскай імперыі, я выключаю.
Беларусі ж мы гэта лічым ужо нейкім варыянтам нормы. Тое ж самае і з пераследам людзей за выкарыстанне нацыянальнай сімволікі, якая вымяраецца ўжо яе выкарыстання больш за стагоддзя. І гэта з аднаго боку сведчыць пра тое, што зверху ідзе такі масавы прэсінг на нацыянальныя, на любыя праявы нацыянальных пачуццяў людзей зверху, так, але адначасова, і як не дзіўна, мы назіраем, што на нізавым узроўні, часам на ўзроўні мясцовых чыноўнікаў ствараюцца спробы, наадварот, падтрымліваць штосьці нацыянальнае. То бок, калі, напрыклад, дазваляюць праводзіць нейкія святкаванні нацыянальных традыцыйных святаў, рытуалаў, таго ж купалля, калі праводзяцца ў краязнаўчых музеях ці ў бібліятэках нейкія тэматычныя вечарыны, звязаныя з беларускай зноў-такі традыцыяй ці з беларускімі аўтарамі, паэтамі, то гэта сведчыць пра тое, што знізу ідзе гэтая заяўка на неабходнасць падтрымліваць беларускую нацыянальную ідэнтычнасць. А вось гэты масавы прэсінг, который ідзе зверху, про который вы кажаце, ён з-за чаго ўзнікае? Ці гэта сапраўды людзі прарасейска настаўленыя? Ці гэта людзі, якія... Под ціскам Расіі, можа? Так, можа, под ціскам Расіі? Под ціскам. То есть тут, як бы, адкуль ідзе гэтае рашэнне супраць свайго? Ці нейкая непублічная палітыка, так? Такім чынам, там, чыноўнікі разумеюць, што вось так дзейнічаць цяпер добра. Ну, трэба сказаць, што рэжым Лукашэнкі ад самого пачатку паставіў такія ўмовы, што ён быў супраць усяго нацыянальнага. Бо калі вы ўзгадаеце падзеі 30-гадовай даўніны, то можна ўзгадаць, як тады яшчэ малады палітык прыйшоў да ўлады пад лозунгамі вяртання Савецкага Саюза. І, натуральна, у гэтых акалічнасцях нейкі рэванш, рэнесанс нацыянальнага разглядаўся як нейкая памеха, як тое, што перашкаджае вось гэтай палітыцы. І за астатнія часы, в прынцыпе, у стаўленні глобальным у паўладзе нічога не змянілася. Але за апошнія 5 гадоў трэба дадаць, што, можна сказаць, да ўлады прыйшлі яшчэ і сілавыя ведомствы, а многія іх прыхільнікі альбо самі выпускнікі нейкіх расійскіх вучэльняў, альбо прамыя фанаты рускага свету, пра што сведчаць шматлікія паказанні палітвязняў, якія бачылі ў іх кабінетах і трыкалоры, партрэты Пуціна і гэтак далей. Таму, натуральна, што такая вось мураўёўшчына, якая спускаецца зверху, гэта вось наступства таго, што ўлада ад самога пачатку не рабіла стаўку на нацыянальнае, а па-другое, таму што зараз да ўлады дарваліся тыя сілы, якія наўпрост сябе звязваюць з фактычна імперскай Расіяй. Але мы, атрымліваецца, маем такую сітуацыю, што калі ў савецкія часы Саюз пісьменнікаў падтрымліваў беларускіх пісьменнікаў, то цяпер беларускія пісьменнікі, якія сапраўды па-беларуску пішуць і сапраўды любяць сваю радзіму, яны за мяжой. Ну, не ўсе, канешне, але тым не менш. То бок, атрымліваецца, што мы цяпер жывем яшчэ горшыя часы, чым у савецкі час. Ну, у савецкія часы не было ўсё ж такі такога наўпростага ціску на нацыянальнае, як у нашы часы. Натуральна, і тады нельга было выйсці з пагоняй ці чырвона-белым сцягам на вуліцы Менска. За гэта таксама можна было трапіць за краты ці ў псіхічную лікарню, як гэта езуіцкі маглі рабіць у савецкія часы. Але натуральна, што тады ўсё ж таки было прасцей рабіць штосьці па-беларуску, развіваць нацыянальную культуру, і шмат якія дзеячы беларускай класікі, літаратары, тэатральныя дзеячы, яны ўсе працавалі ў гэты час адкрыта, і з іх творы разыходзіліся шматлікімі накладамі. Сёння мы бачым, што сітуацыя цалкам адваротная, што, конечно, застаюцца анклавы, дзе нават праўладны саюз пісьменнікаў дазваляе друкавацца аўтарам па-беларуску, але, скажем так, без такой грамадзянскай лірыкі, а выключна пра вёскі, бярозкі, так, каб гэта было без зуба. Так, нейтральна. Збольшага ўсе таленавітыя...
Спадар Павел, выбачайте, я вас мушу перабіць, у нас літаральна 1,5 хвілінкі засталося, я яшчэ одно важное хацеў пытанне задаць, толькі вот дадам яшчэ, што да, была днямі інфармацыя, што 12,5% ад усіх выдадзеных кнігаў у Беларусі летась былі толькі на беларускай мове, рэшта ўсё па-расейску. Апошняе пытанне, калі можна коротка, калі можна, а ці для нацыянальнай гісторыі і вось для нашай будучыні, для нашых дзяцей, ці можа нам яшчэ таксама, дай Бог, давядзецца так аднаўляць Беларусь, адраджаць Беларусь. Ёсць розніца па выніку, хто русіфікаваў гэтую краіну, самі беларусы ці прыбышчы звонку? Вось ёсць розніца радыкальная для нас? Ну, па наступствах, напэўна, розніцы няма. Канешне, шкада, што гэта робіцца рукамі нібыта саміх беларусаў, хаця і не без напамінаў з усходу. Гэтыя цяпер напаміны робяцца ўсё больш жорсткімі, часам вуснамі Грызлова, часам іншых расійскіх палітыкаў нам паказваюць беларусам наша месца. І вось сёння нават РПЦ узгадала пра тое, што беларускія праваслаўная царква зусім не аўтаномная ні ў якім разе. Таму так, для нас гэта ўсё роўна, трэба змагацца з русіфікацыяй, адкуль бы яна не ішла, і я лічу, што гэта ў нашых сілах. Купляць беларускія кніжкі, слухаць беларускую музыку, хадзіць да беларускіх спектакляў. І глядзець беларускае тэлебачанне. Дзякуй вялікі за размову. Павел Барковскі, філосаф, выканаўчы абавязка прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння, быў з намі на відэасувязі, абмяркоўвалі апошнія навіны, звязаныя з прыцясненнем нацыянальнага ў Беларусі. І гэта ўсе тэмы ў студыі Белсат. Наперадзе спадарства чакае агляд найцікавейшых публікацый ў сацыяльных сетак. Белсат онлайн. Вашай увазе. Беспрацоўе ў Беларусі дасягнула гістарычнага мінімуму 2,6%. Гэткую лічбу агучыў Белстат. Але пазітыву ўладаў не падзяляюць эканамісты. Паводле іх гэта сігнал пра дэфіцыт кадраў і праблемы з ростам эканомікі. А нашыя калегі з YouTube-каналу Белсат Ньюс запыталіся ў гледачоў, ці сапраўды нізкі ўзровень беспрацоўя ў Беларусі гэта добра. Сваім меркаваннем падзяліліся больш за 100 падпісчыкаў рэсурсу. Большасць з іх мяркуе, што такі ўзровень беспрацоўя – гэта толькі паказнік дэфіцыту кадраў. 20% таксама не лічаць сітуацыю добрую, бо гэта можа ўскладніць стан эканомікі ў будучыні. І толькі 8% падзяляюць афіцыйную пазіцыю, што нізкае беспрацоўе азначае высокі эканамічны рост. Сядзібны дом Сегеняў у вёсцы Краскі Ваўкавыскага раёну 15 гадоў быў афіцыйна закрыты для наведванняў праз рэстаўрацыю. Сёлета сядзіба, якая ёсць гістарычна-культурнай каштоўнасцю, сталася даступная для наведнікаў. Калі пакуль не ўдаецца пабачыць яе на ўласныя вочы, можаце зазірнуць у наш інстаграм. Мы ж таксама пакажам экстэр'еры сядзібы 19 стагоддзя ў эфіры пряма цяпер. Гераіню чарговага выдання праграмы «Від на жыхарства» зрабілася беларуска Саша Ярашевіч, якая 6 гадоў таму пераехала ў Лондан. Саша распавяла пра новыя звычкі, улюбёныя месцы і тое, як мегаполіс змяніў яе саму. Цалкам выданне глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайв. Мы ж пакажам адказ Сашы на пытанне, ці ведаюць пра Беларусь у Вялікай Британии. Британцы про Беларусь не знают много. Я раньше работала в пирсинг-салоне, который находится в достаточно богатом районе. И моя любимая игра была «Знаете ли вы, где Беларусь?». Очень многие говорили мне, что это в Ирландии. Некоторые мне говорили, что это где-то в Америке. Когда были протесты в 2020 году, и год после этого было больше осознанности о том, что, окей, Беларусь — это отдельная страна, это не Россия. Как только протесты ушли с первых страниц газет, все как будто забыли об этом. Очень часто, когда
я встречаю кого-то, кто знает кого-то еще из Беларуси. Я думаю: господи, ничего себе, вау! И они такие: вау, она бы отреагировала точно так же, потому что, мне кажется, нас настолько мало здесь. Это всегда очень, очень волнительно и очень вау. Амаль праз стагоддзя ў Беларусі заўважылі аднаго з самых загадкавых драпежнікаў. На апошняга ляснога кота, як лічыцца, упалявалі яшчэ ў 1927 годзе. Аднак сёлета жывёліну зафіксавала фотапастка ў нацыянальным парку Прыпяцкі. Паглядзець на беларускага ляснога кота вы можаце ў тэлеграм-канале Белсату, а таксама праз імгненне ў нашым эфіры. На гэтым у нас все. Дзякуем за вашу увагу, ваши каментары, за актыўнасць у чаце нашай трансляцыі. Ну і, натуральна, лайки. Як бяспечна гэта рабіць, чытайце інструкцыю пад відэа. Калі не паспелі яшчэ да канца трансляцыі нашай это зрабіць, калі ласка, дапамажыце нам. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Алесь Залеўскі. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Добрага вечара. Пакуль.